для мяне сапраўднае шчасце, я буду шчырым, гэта моя творчасць. Вось я толькі тады сапраўдна шчаслівым, калі мне нараджаюцца вершы, нараджаюцца песні. Калі б зараз мне сказалі займацца нечым іншым, я б, напэўна, не змог, таму што это ўжо патрэба маёй душы. Вось. І я тады толькі сапраўдны шчаслівы, калі ў мяне вот прыходзяць такія хвіліны, калі вот б'ецца парывіста сэрца, калі нараджаюцца радкі. Вось. Это непрадказальна, я бываю, што хапаю кавалак паперы, што мне ёсць у руках, адразу запісваю, таму што можна забыцца безумоўна радкі, і ўжо ў другі час гэты радкі могуць не прыйсці. Так нечакана выпаў снег на вёскі, гарады, яго захопніцкі набег, нібы набег арды. Зямля патрапіла ў палон раптоўнай навізны, цяпер ужо да лепшых дзён, далёкае вясны. Завее здзейснежны прымус, дамогся аднаго, белейшай стала Беларусь ад белізны снягоў. Тут, в фойе Дома літаратара, у нас вось першы стэнд прысвечаны лепшым выданням беларускіх пісьменнікаў. Такая вось у нас серія выходзіць «Бібліятэка Саюза пісьменнікаў Беларусі». У іх жа прадстаўлены шмат тамоў нашых беларускіх пісьменнікаў у розных жанрах, скажам, проза, паэзія, публіцыстыка, драматургія. І тут сабраны найлепшыя выданні за апошнія гады. Я таксама выйшла, не знаю, тут і стаіць, у мяне з сабой на ёсць, я потом могу паказаць это самае. Чакай, тут трэба шукаць без акуляраў, не бачу, наверное. Не, думаю, я таксама ёсць, у этой серыі ёсць выданні. Каб патрапіць на паліцу побач з лепшымі выданнямі беларускіх паэтаў і пісьменнікаў, хлопцу з Зельвы трэба было перш-наперш паверыць у свой талент. І дапамог у гэтым выпадак у школе. Я чытаў газеты, скажем, часопіс «Бярозка», газету «Піянер Беларусі» такая раней была, і там друкаваліся творы маіх аднагодкаў, вось маіх школьнікаў, которые... У меня думка таксама такая была, каб паспрабаваць напісаць, але нешта ўсё неяк адкладвалася, не пісалася. І аднойчы, помню, прыйшлі мы пасля летніх школьных канікул, настаўніца задала тэму сачынення напісаць нешта пра восень. Я сядзеў доўга, думаў, нешта мне не пісалася нічога, а ўрок уже падыходзіў да свайго завяршэння. І раптам нешта адчулася такое, што вось пачалі нараджацца радкі вершаваныя на тэму сачынення. Я сачыненне напісаў вершам, рытмаў напісаў. Гэта была першая спроба пера мая. Ну, канешне, гэта вершам назваць яшчэ цяжка, безумоўна, але вот сачыненне было такое вершаванай форме. Вось, і настаўніца пасля мяне паклікала да сябе і кажа: «Володя, гэта ты сам напісаў?» Кажу: «Так, сам напісаў». Першая была такая публікацыя ў рынах газеце «Праца». Вельмі наіўна. Там пачынаецца нешта вось «За сялом у полі зерня каласіцца, жоўта-залатога колеру пшаніца, колас б'е паклоны, важкая галоўка, перліўным звонам тут пяе салоўка, колькі падарункаў восень падарыла, нібыта малюнкаў розных сатварыла». Гэта шасцікласнік напісаў. Школьныя гады, як памятаю, быў юнкорам дзіцячых выданняў, скажем, «Бярозкі», часопіса, газета «Піянер Беларусі». Удзельнічаў у многіх конкурсах, вось пісаў, скажем, была тэма «Маё захапленне», напрыклад, сама. Я напісаў, што захапленне, а я з першага класа кніжнік, вельмі такі заўзятар, чытаў кніжкі ў ўсіх бібліятэках браў, і ў школьнай, і ў раённай, і ў гарадской. Кніжкі запоем чытаў. Адно здаеш, береш другую, я напісаў пра сваё захапленне. І апынуўся сярод пераможцаў гэтага конкурса. Сёння пераможцаў у конкурсах часта вызначае ён сам. Уладзімір Мазго, намеснік галоўнага рэдактара часопіса «Нёман» і старшыня секцыі дзіцячай літаратуры Саюза пісьменнікаў Рэспублікі Беларусь. Вось мне трэба зайсці да старшыні, якраз падпісаць зараз пратакол. Можа быць, ён ёсць у сябе. Михась Павлович, можна да вас? Добрый день, Михась Павлович. Тут трэба протокол нас один падпісаць, будзе па гарадскому аддзяленню. Вось, калі ласка, паглядзіце на... Где-то ближайший совет проведен вручение на национальную премию. Поведомлю. Добре, дякую.
меня в школе такая минушка была, поэт меня прозвали. Называли меня жартом, думали, что это такое пройдзе, это может быть, ну, ведаеце, такое, як кажуць, хобі. Але атрымалася, што, сказаць, я не марыў стаць, дарэчы, паэтам, ніколі не марыў. Я у душы быў романтык, я хацеў стаць штурманам далёкага плавання. Я не стаў штурманам далёкага плавання, але мой герой, я пішу для дзяцей таксама, кот, беларускі кот Васіль, стаў мараходам, ажыццявіў крусветнае падарожжа. І ўсё ж такі сустрэча з морам у жыцці Уладзіміра Мазго адбылася. У студэнцкія часы будатрад Мара-77, у які ён патрапіў, працаваў у Малдове. Адтуль студэнты ездзілі ў Адэсу на ўзбярэжжы Чорнага мора. А ў гады службы ва ўзброеных сілах Савецкага Саюза яго вайсковая часць размяшчалася ў партовым Калінінградзе. А мора зірнула тваімі вачамі, а мора адзела ў хвалі пяшчоты, магніціла цела, аб сонечны дотык. Я пакахаў яго. Вось это мора. Лета хутка, як чайка, там праляцела, і схаваўся наш востраў за небакрай. Мой Робінзон, танцуюць хвалі за кармой, мой Робінзон. Як добра нам было з табой, мой Робінзон. Чакаю новую весну і кожны раз да ранку не засну. Я вучыўся, значыць, на філалагічным факультэце Беларускага дзяржаўнага універсітэта. І, дарэчы, у нас было самае, відаць, такое вядомае, легендарнае сённяшні дзень летаб'яднанне, «Узлёт» называлася. Яго ўзначальваў прафесар і паэт Олег Антонович Лойка. Калі я паступіў на першым курсе, маімі аднакурснікамі былі такія паэты, як Ольга Русілка, Віктор Стрыжак, Мікола Мінзер, а з намі вучыліся уже на старэйшых курсах, былі уже ў той час нават такія славутыя паэты, пяцікурснікі, як Мікола Мятліцкі, напрыклад, Тамара Купрэвіч, скажам саме, празаік Владзімир Ягоўдзік вучыўся, но іншыя. На сярэдніх курсах цудоўныя паэты наш Алесь Пісьменкоў, Владзімир Марок. «Узлёт» – это вельмі такое, я б сказаў, што карыснае летаб'яднанне было. Яно Олег Антонович Лойка, як кіраўнік «Узлёта», паставіў на крыло не адно пакаленне беларускіх пісьменнікаў. І мы яму ўдзячныя за гэта. Ось, напрыклад, я асабіста, дзякуючы Олегу Лойку, ось, у нас выйшаў першы зборнік такі ў студэнцкія гады, ён называўся «Вёсны». Я таксама удзельнікам, аўтарам гэтага зборніка. Праходзьце, калі ласка, вот это наш першы намеснік старшыні Саюза пісьменніка Алена Анатольевна Стельмах. Мы на секцыі дзіцячай літаратуры абмяркоўваем лепшыя кнігі дзіцячых пісьменнікаў Беларусі, а лепш з іх рэкамендуем да удзелу ў літаратурным конкурсе «Нацыянальная літаратурная прэмія». І потым прадстаўляем Саюз пісьменнікаў Беларусі на далейшы разгляд. Уладзімір вельмі актыўна працуе як старшыня секцыі дзіцячай літаратуры, але ж ён той аўтар, які сам паказвае ўзору творчасці, і той аўтар, які вельмі падабаецца нашым беларускім дзецям. Моя любімая кніжка Уладзіміра Мазго «Завітала ў госці казка». Творы, якія ў ёй жартоўныя, у той жа час яны вельмі павучальныя. Сюжэты падказвае само жыццё. Сын мой паехаў у вёску да бабулі аднойчы, калі яшчэ быў школьнікам, і расказвае: «Тата, ведаеш, у бабулі такі круты певень». Кажу: «Чаму круты певень? Не пускае нікога на панадворак. Паштальёнка нясе пісьмо ці газету, скажам, ён адразу бяжыць, не пускае сабачку жуліка, говорит, таксама не пускае. Такі круты, што адразу лезе ў бойку». Ось так напісалася казка «Круты певень». Так што само жыццё падказвае на кожным кроку многа сюжэтаў вельмі такіх. Звоніць Саша Саладуха, а мы з ім знаёмы 90-х гадоў яшчэ на першым фестывалі песні паэзіі малодзечнай пазнаёміліся, некалі нас Олег Ельсенькаў пазнаёміў. Володя, прывітанне. Тут моя, значит, на рускай мове гаворыць, прывітанне, моя дачушка, я ўжо па-беларуску говорю, моя дачушка Варенька, значит, праходзіць твой верш. Это паслухай, калі ласка, даў трубку дваёй дачцэ сваёй і начытае мой верш. Значит, там такі птушыная сталоўка пачынаецца: «Быў папецік з малаком, а цяпер птушыны дом». Гэта самае. Ну, я паслухаў, кажу: «Саша, дык цудоўна, малайчына, кім на класе ўсе вучыцца?» Кажу: «У другім класе». Я говорю: «Цудоўна так чытае». Дык кажа: «Нам твой верш спадабаўся. Мы вот па закласнаму чытанню па школьнай праграме праходзім твой верш. Можа, ты у нас у школе выступілі?» Кажу: «З задавальненнем». Вот я з'ездзіў у школу, мы разам з Александром Салдухай выступілі ў класе, дзе вучыцца яго дачка. Аўтар бывае не заўсёды і ведае, што яго твор трапіў у падручнік, тому што не заўсёды паведамляюць, што уключылі ў падручнік. Наколькі ведаю, ёсць у другім класе, ёсць у 4-м класе, ёсць у 7-м класе. Нават некаторыя даведаюцца, што так вот дзякуючы сваім знаёмым. Мне знаёмыя звоняць, толькі на тады, калі хто-то ў іх даходзіць да некага другога класа, да 4-га, яны адкрываюць, кажуць: «Дык гэта ж мой знаёмы», ці пачынае туды званіць уже пасля гэтага. Я лічу, што гэта нават дзіцячы хіт. Ось, а я прачытаю верш. «Весялосці ветрыкам, сумнаю парой, завітае несцерка, казачны герой, і нанова верыцца ў цёмнай цішыні,
что сдалеку вернутся солнечные дни. Нестерка, Нестерка, узними настрой. Нестерка, Нестерка, потанцуй со мной. Смелым жартом, Нестерка, знауку рассмяши, каб было мне весело, легко на души. И у суседа завязалась беседа, и яе, ну что казать, немагчыма развязать. Ён гаворыць мне пра зоры, я пра сінія азёры, не хапае толькі слоў перадаць сваю. Верш пішацца на пачатку гарачая галава, ты як захмелены, ты пішаш пачуццё, тебе дыктуе верш, ты сама ці песню, напрыклад. Ты здаецца, ўсё арыгінальна, ўсё геніяльна, это самае. Праходзіць дзень, голова твоя больше остыла, ты читаешь по-новому, берешь аркуш самый, и здаецца, что нечто может заменить, нечто, до нечего можно придраться, больше определенным окном таким прочитаешь самое, нечто уже, як сам редактор читаешь, и нечто можно и поправить, бывает, что такие выпадки. Я, як автор, несу свои рукописи в выдавецтво. Мне даюць редактора, з якими працюю далей. Редактор оценивает спочатку рукопис самый. До речі, я хочу сказать, что я 22 года працаваў у выдавецтвах. Спочатку это было выдавецтво юнацтва. Я написал своих книг только 18, а таких книжек, где редактор у выходных звестках на апошніх сторонках позначаецца. Я спочатку такі улік вёў, і вось калі набралася 100 кніг, дзе было написано редактор Владимир Мазго. Нешта цікавасць, у меня спартыўны інтарэс такі ў мяне адпаў, я ўжо потым улік не вёў. Вечарынка, вечарынка, за хвілінкаю хвілінка, пролятаюць у бяседзе, як збіраюцца суседзі. Вечарынка, вечарынка, пагулянка без зупынку, хлопец дзеўку запрашае, і дадому не спяшае. Хлопец дзеўку запрашае, і дадому не спяшае. Я памятаю, як падчас аднаго з з'ездаў Саюза пісьменнікаў Беларусі адбыўся вялікі канцэрт артыстаў беларускай эстрады, дзе спевакі выконвалі песні на вершы беларускіх паэтаў. Я сядзеў пасярэдзіне зала, і выступалі нашы цудоўныя беларускія спевакі Ядвіга Паплаўская, Александр Ціханович. Я са сцэны пачуў свою цудоўную песню, которую Ядвіга написала. Я цудоўная не тому, что я написал верш цудоўны, а тому, что Ядвіга Паплаўская написала цудоўную музыку. Я был, конечно, в захапленні, и мне и павіншавалі и мои сябры, коллеги, потому что было приемно. Выкананне таких славутых наших спеваков, которых я еще любил своего, можно сказать, дзяцінства, уже я доспевали в верасах, я был школьником и захапляўся ихними песни. Я любові огонь запалю и погаснуть ніколі не дам. Кахаю тебе, бо люблю, а за что я не ведаю сам. И коли наближается ночь, и коли отдаляется день, светлячки зачарованных воч ахінуть теплынёю на день. Уже не все ведают, что Ядвіга Паплаўская не только спевачка, а и наш композитор так само. Я показал Ядвігі свой верш «Святло вачэй». Ён мне спадабаўся, і адразу сказала, што я яго бяру. Ну, я пачаў чакаць. Праходзіць год, пакуль песні няма, праходзіць другі год, песні няма, уже трэці год. Я, так сказаць, думаю, сціпла пацікаўлюся, пазваніў Ядвігі, пытаюся, кажу, скажыце, каласка, як там, ці атрымаецца што-небудзь? Значыць, верш нам падыходзіць. Калі пачакаеце, дык я думаю, што і нешта атрымаецца. Я вырашыў больше не звонить, только 3 гадоў уже прыйшло. В той час часто крутили записи, были новые диски, которые выходили, ставили. Идешь на камароўку и гучаць песни, гучно. И я калі ішоў на камароўку, гучала некая іншая песня, и раптом я был здзіўлены, аж спыніўся раптоўна, потому что гучала песня, я еще песню не чуў, але гэта верш «Святло молитвы», который написал. Першая я пачуў эту песню, так сказать, выпадкова. Оказалось, что уже Ядвіга написала музыку, зрабіла сама аранжыроўку, и мы с Александром Тихановичем записали песню. Святло вачэй, твоих вачэй, усё ярчэй и гарачэй, и зразумеў раптоўная святло вачэй.
Сустрэчу з будучай жонкай Уладзімір Мазго называе шчаслівым выпадкам. І гэта не проста прыгожае словазлучэнне. Лёс звёў іх аднойчы ў аўтобусе літаральна так жа, як пяецца ў знакамітай песні. Ну, куды дзявацца, трэба прызнавацца. Я ехаў, як памятаю, двойка такі аўтобус хадзіў па вуліцы Благабродская. Побач стаяла дзяўчына, некуды глядзела ў акно. Я таксама глядзеў в акно, некто раптоўна я паглядзеў на яе, і чамусьці яна паглядзела ў мой бок, нашы позіркі сустрэліся. Гэта было першае такое, сказаць, это самая сустрэча з маёй жонкай. Ну, як вы здагадаліся, відаць, мы пазнаёміліся, это самае, і потым пачалі сустракацца, і вось так узнікла, можна сказаць, ну, пачуццё сапраўднае пасля гэтага. Это, ну, все адбылося раптоўна, нечакана. Молодец, вот так песня звучит. Твоя. Идут бесконцея дожди, и город сумный и чужий, а сердце просится назад у светлый листопад, где мы сустрелись с тобой, и ты сказала, любый мой, и кожный лист под ветру свист, спевал ніби соліст. Написал сам где-то каля сотні песень, а, на жаль, играть так не научился. Хотя в школьные годы марил научиться играть на гитаре. У нас были популярные вокально-инструментальные ансамбли, тут сейчас, когда я был школьником был. Вот у нас в школе был свой ансамбль. Я писал верши песень восьмиклассникам, а десятиклассник писал музыку. И наш ансамбль выконывал песни у час вечеров школьных, у час конкурсов самое. Поэтому, конечно, шкода, что сам не научился играть, но зато мои песни выконывают и молодые, и ведомые артисты, хоть это радует сердце. У вершах уже есть музыка. В вершах есть музыка. Вы гляньте, гучат некоторые песни акапельно, да? Там быцца музыкі нема, музыка не гучыць, але вот акапельна спевает, например, скажем, та же камерата, например, акапельна гучаць. Там музыкі нема, але музыка есть у гэтых словах. Калі верш гучыць, уже музыка есть у самом этом верше закладена. Пригадаю твой голос и смех, я кахаю, и гэта не грех. Образ твой назаўжды зберагу, праганю варажбою дугу. Варажба, варажба, і надея, і журба. Варажбой, варажбой, заморожена тобой. Передал, значит, некалькі вершаў даў Сергею Геруце, некалькі Павлу Ероменку. І першы, памятаю, позвонил Сергей Герута. И он звонит и каже: Володя, добрый день, вот Сергей Герута, вы мне давали верши, приедьте, коли ласка, до нас на студию. Вот я уже написал музыку на ваш верш, атрымалася песня. Мало того, что написал, показал и не Афанасьевой, солистский державный концертный оркестр Беларуси, который працавал тогда час Фінберга, а Герута так само працавал в оркестре Фінберга, режиссером працавал. Приедьте, сказал адрес на нашу студию, вот мы будем сведение песни робить первый раз на, так сказать, на нараджение профессийной песни. А калі песня, як кажуць, трапляе ў народ і яе пачынаюць спяваць простыя людзі, гэта і ёсць найбуйнейшы поспех, які натхняе любога творцу. Дарэчы, наконт натхнення. Яго вытокі не толькі ў вялікіх пачуццях і значных дзеях. Жыццё часам падказвае самыя жартоўныя сюжэты. Ну, я уже дачник с великим стажем, уже шмат, уже вместе больше 20 годов. Вот, я постоянно добираюсь на Дашу электричкой. Вот, часто звертаю увагу, как письменник, как поэт, назираю, как себе поводят дачники, это самое. И вот снег однойчи
у меня такая идея возникла написать верш. И как бы радки пошли нараджаться, как бы никто мне это не замовлял, не заказывал, по потребе души, можно сказать. Потому что все то, что отчутое было в своем дачном житті, старался выказать у своим верше. Я этот верш показал Миколаю Сацуру, и он мне позвонил, говорит: Володя, ты ведаешь, что написал я музыку, песню написал на твой верш. И Анатолий Иванович собирается его записать, Ярмоленко, народ из Беларуси, это сам. Один, у меня на тебя одна просьба будет. Скажи, какая просьба? Я так само, вот, кажу, дачник, у другим припеве хотел бы заменить один родок, вот я порадить саме. Так что я к тому, что на вот большинстве композиторов може поэту так само подказать. Один дачник другому дачнику. Кажу, які? У меня в первом варианте было, значит, в первом припеве, значит, хто на вячу, а я на дачу, верую в свою дачу. Мы так и покинули. А коли другий раз припев повторяється, там зробили так, що хто на вячу, а я на дачу, за яє життя не бачу. І то мені порадив Микола Сацура. Ось я це з гумором так само сприйняв, кажу, звісно, ми ж соавтори, так що один родок тут не мой. Электрычка прозвенить у гарачай цішыні зморана. Ёсць сягоння шмат прычын на прыроду ўцячы з горада. На бурштынавы прастор да валошкавых азёр ранішніх. Выбягаюць на перрон і штурмуюць свой вагон дачнікі. Хто на мора, хто на вячу, ну а дачнікі на дачу. Хто на вячу, а я на дачу, за яе життя не бачу. Готовая музыка, на якій треба написать верш. Когда ты пишешь на початку верш, тебе ничего не перешкоджает, ничего не стримливает тебе. Ты пишешь, как твое бьется сердце, не думаешь ни об какие там это самое околичности. Мне Лисенко некогда сказал: Володя, да тебе показывал одну рыбу нескольким поэтам, и он не сказал конкретно кому. Поспробуй, отрымается, це не отрымается. Я поспробовал, и у нас отрымалась после песня, я лишу, что судовная песня, ось, и она зараз называется «Косы твои», а ранее называлась «Святло молитвы». Ее виконував наш відомий білоруський співак, заслужений артист Республіки Білорусь, це Валерій Дайнека. Ось соліст ансамбля «Білоруські пісняри». Эта песня вельми хорошо прогучала. У той час, когда это была премьера песни, Валерий Дайнека был солистом державного концертного оркестра под керівництвом Михаила Фінберга. Ось перше гучання этой песни было. Только руки твои окрыляют меня, разгоняют и смуток хмары навкруг. Только руки твои наяли у сне, уратуют меня, а грехи задерут. Косы твои, музыка навалит, очи твои, як чистыня крыниц. Руки твои, зорная тишина, а без тебя мне не прожить дня. Мне доводилось писать песни и с молодыми композиторами, и, можно сказать, и с классиками песенного жанра, в прямом сенсе, вот я сказал уже. И я некоторых могу назову, вот, скажем, Эдуард Ханок, это самое, Леонид Захлевный, Эдуард Зарицкий, Валерий Иванов, Владимир Будник, ну, своего сябра Лисенко Олега я уже называл, цудовный композитор. Я так само завсёды говорю верши песни, хотя некоторые говорят тексты песен. Текст для меня это как бы не твор мастацтва. Текст может быть набор слов, это самый текст, а соправды верш написать, как это поэзия была у верша, вот это самое, ну, складано, конечно, безумовно написать, потому что треба, по-перше, как твоя ритмика твоей души, ритмика твоего сердца совпала с ритмикой сердца и души композитора, безумовно, а після вже виконавці. І я лічу вже, ось, що як пісня відбулася, треба, безумовно, як такий ланцюжок, який, значить, автор слов, каже, на початку було слово автор слов, автор музики, аранжировщик, безумовно, саме, ну і виконавця. Як все це склалося от, в одно ціле, в одно огульне, тоді пісня відбудеться. Больш за 100 песень, 18 кніг. Гэта лічбы, за якімі стаіць натхненне, спадзяванні і пошукі. Часам узнёслыя, часам цяжкія. Калі шукаеш тое адзінае, самае дакладнае слова, што зробіць твор вершам з вялікай літары.
Паэт Уладзімір Мазго узнагароджаны медалём Францыска Скарыны. Ён лаўрэат прэміі Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі ў галіне літаратуры, прэміі імя Васіля Віткі і залаты Купідон. З'яўляецца ганаровым грамадзянінам Зельвінскага раёна, сваёй малой радзімы. А беларускую сталіцу ён называе сваёй другой, буйной радзімай, бо жыве і працуе ў Мінску болей за 40 гадоў. Ведуць усе дарогі, здалёку нас і зблізку, да плошчы перамогі, святога абеліска. Мы тут сябе адчулі мінчанамі нарэшце, ад светлых мінскіх вуліц цяплеюць нашы сэрцы. Моя любимая сталіца у люстэрка свіслачы глядзіцца і ловіць вечарам і раннім у ім сваё адлюстраванне. Моя любимая сталіца са мной пяе і весяліцца. Яна, як маці, дарагая, і не патрэбна мне другая.